Другі чалавек на Беларуснафце і сын былога міністра энергетыкі Сергей Патупчык затрыманы па крымінальным артыкуле сярод іншых менеджераў прадпрыемства. Афіцыйныя падрабязнасці не паведамляюць, паводле ж версіі выдання «Флагшток» яго маглі забраць за допісу падтрымку Украіны. Гэта аб'ектыў, з вами Юлія Лабанова, і што яшчэ сёння ў выданні. Пагражае да 12 гадоў зняволення ў Менску пачаўся суд у справе Тутбай. Тутбай независимо освещал события, происходившие в 2020 году. Это исключительно политическое преследование. Чарговая смерць за кратамі праз стан здароўя. У горадні памёр вязень ад пнеўманіі. Калі ўлічыць тую сітуацыю, якая адбываецца зараз з забяспечанасцю лекарамі ў грамадскай сферы аховы здароўя, можна сабе ўявіць, што ў пенітэнцыярнай сістэме сітуацыя яшчэ больш пагоршылася. Геаграфічных назваў беларускую лацінкаю можа не быць. Рэжым разглядае магчымасць скасаваць такую практыку. Людзі, якія зараз апынаюцца на версіі ўлады, яны гэта робяць па прынцыпе лаяльнасці, таму тут зусім можа не ўдзельнічаць галава, адукацыя, розум. У Менскім гарадскім судзе распачаўся працэс у справе Тутбай. Ён праходзіць у закрытым рэжыме. На лаве падсудных галоўная рэдактарка парталу Марына Золатава і генеральная дырэктарка Людміла Чэкіна. Яшчэ 3 фігуранткі справы, якім была змененая мера стрымання, цяпер за мяжою. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна» іх абвесцілі ў вышук. Ян Федаровіч працягне тэму. Заклікі да дзеянняў, скіраваных на прычыненне шкоды нацыянальнай бяспецы, ухіленне ад выплаты падаткаў, распальванне варожасці або разладу. У гэтым рэжым вінаваціць галоўную рэдактарку Тутбай Марыну Золатаву і генеральную дырэктарку Людмілу Чэкіну. Праз гэты разгром медыа-карціны, медыа-сітуацыя нашай краіны, яна проста кардынальна змянілася. До 2021 года уявіць, што ў Беларусі будзе заблакаваны Тутбай, было просто нереальна. Гэта была самая галоўная, самая вядомая крыніца незалежнай інфармацыі. 18 траўня 2021 у офіс Тутбая, таксама дадому да некаторых журналістаў і галоўнай рэдактаркі Марыны Золатавай прыйшлі прадстаўнікі дэпартаменту фінансавых расследаванняў. Працаўнікоў Тутбай затрымалі. Неўзабаве быў заблакаваны сам інтэрнэт-партал. Ён не працуе дагэтуль. Тутбай независимо освещал события, происходившие в 2020 году. Публиковал информацию о митингах, о выходящих людях, о пытках после этого, арестах, беззакониях и всем прочем. Это исключительно политическое преследование и журналистов, и бизнеса, который был связан с редакцией. Акрамя Людмілы Чэкінай і Марыны Золатавай па справе праходзяць рэдактаркі парталу Вольга Лойка і Алена Толкачова, а гэтаксама юрыст-кансультантка Кацярына Ткаченка. Зрэшты, яны змаглі выехаць з краіны. Во власти, безусловно, есть люди, которые либо получили приказ, либо непосредственно хотят наказать двух максимально ярких и максимально ассоциирующихся с 20-летней, более чем 20-летней историей Тутбая людзей. Адметна, што нават праз 1,5 года пасля закрыцця Тутбай многія беларусы не могуць прызвычаіцца да яго адсутнасці ў інфармацыйнай прасторы. У меня там была почта всегда. И, насколько я помню, слова Зиссера: если не будет Тутбай, будет Там.ру. Вы этого хотите? Конечно, нет. Это был, так скажем, независимый портал. Черпались оттуда все. Інфармацыю следзіў. Уся інфармацыя, якую падаваў Тутбай, для мяне была вельмі цікавай. Я слухала заўсёды навіны, чытала, таму для мяне гэта было ўпершыню такой вялізнай інфармацыйны такі сродак. Тутбай стаў далёка не адзіным прыкладам ціску рэжыму Лукашэнкі на незалежныя медыі. Цяпер іх у Беларусі практычна няма. Да таго ж за кратамі застаюцца 33 прадстаўнікі прэсы. Сярод іх і журналістка Белсату Кацярына Андрэева, асуджаная на 8 гадоў і 3 месяцы калоніі узмоцненага рэжыму. У цэнтры Европы ёсць краіна, дзе за кратамі па палітычных матывах знаходзяцца больш за 1500 чалавек, і 33 з іх гэта журналісты. Гэта людзі, якія проста рабілі сваю працу,
і в якості покарання апинулися ось там за кратами. Часам не да законаў. Для фігурантаў справы Тутбай, як і для іншых палітвязняў, адсутнічае спадзеў на справядлівы суд. Выглядае на тое, што зняволеныя ў палітычных справах будуць сядзець да канца сваіх тэрмінаў або да змены ўлады ў Беларусі. У нас у рэдакцыі няма ніякіх сумневаў у тым, што справа Тутбай сфабрыкаваная ад пачатку і да канца і паўстала толькі таму, што рэжым баіцца журналістаў, баіцца сапраўдных навінаў. Мы лічым, што працаўнікі Тутбай маюць быць вызваленыя ў судовай зале. Зрэшты, знішчыць беларускія незалежныя медыі ў рэжыму не атрымалася. Яны цяпер працуюць з-за мяжы. Прыкладам, як «Зеркала», праект каманды Тутбай. Або як журналісты нашага тэлеканалу. Ян Федарович, Белсат. І ў працяг тэмы стваральніку крамы «Сімбалбай» Паўлу Белавусу выставілі абвінавачванне. 35-гадовага палітвязня абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве, а таксама ў кіраванні экстрэмісцкім фармаваннем. Справу Паўла Белавуса неўзабаве перададуць у суд. І да іншай тэмы. У Беларусь прыбыў чарговы эшелон з расейскай ваеннай тэхнікай і вайскоўцамі. Пра гэта паведаміў тэлеграм-канал «Беларускі гаён». Прыгнаныя ў Беларусь расійскае ўзбраенне і тэхніка маюць патрэбу абслугоўвання, даведаліся ў Генштабе ўзброеных сілаў Украіны і патлумачылі чаму. За наявную інфармацыю. Па наяўнай інфармацыі значная колькасць узбраення і ваеннай тэхнікі, якая прыбывае для навучання асабістага складу праціўніка ў Рэспубліку Беларусь з Расійскай Федэрацыі, знятая з працяглага захоўвання і патрабуе абслугоўвання. Таксама вядома, што да работ на гэтай тэхніцы прыцягваюць беларускіх вайскоўцаў. Військовослужбовці. Апроч таго, назіраецца пагаршэнне маральна-псіхалагічнага стану расійскіх вайскоўцаў, паведамляе Генштаб. Да прыкладу, сярод вайскоўцаў 127-й асобнай выведвальнай брыгады, якая дыслакуецца ў акупаваным Севастополі, пашыраецца думка аб неабходнасці спынення вайны любымі спосабамі. Служба бяспекі ўкраіны заявіла, што працуе над вызваленнем кожнага захопленага ў палон салдата. Нядзельны абмен быў першым у гэтым годзе і 36-м агулам з моманту ўварвання Расіі ва ўкраіну. Але цяжкія баі працягваюцца. Горад Бахмут напалову акружаны, і Владзімір Зеленскі паабяцаў даслаць туды і ў Салідар падмацавання. За 24 гадзіны ў Салідары адбыліся 22 баявыя сутыкнення. З удзелам беларускіх ваяроў працягваюцца баі ў Бахмуце, які Расія спрабуе ўзяць, каб прасунуцца да Краматорску і Славянску. Значная частка гораду разбураная. У выніку расійскага артылерыйскага абстрэлу жылога кварталу ў Херсоне адна асоба забітая і адна параненая. У Харкаўскай вобласці расійскія войскі абстралялі рынак у сяле Шаўчэнкава. У выніку загінулі 2 чалавекі. Яшчэ 7 атрымалі раненні, у тым ліку 13-гадовая дзяўчынка. Паводле папярэдніх звестак выкарыстоўваліся ракеты класа «Зямля-паветра» С-300. Мінулай ночы акупанты абстрэлялі Херсоншчыну 79 разоў. За мінулыя сотні расейцы нанеслі 7 ракетных і 31 авіяцыйны удар па ўкраіне. Здзейснілі 73 абстрэлы з рэактыўных сістэм залпавага агню. Украінскае ж войска накіравала ў адпачынак 590 акупантаў. На працягу мінулага тыдня ваяри палку Каліновскага прымалі актыўны ўдзел у баявых аперацыях ва ўкраіне. 5 параненыя, распавяла ў рэгулярным рэлізе камандзірка эвакуацыйнай групы «Волат» з пазыўным «Север». 3-4 числа у нас было 5 раненых. Из них 3 с пулевыми ранениями, 1 с осколочным и 1 с контузией. На данный момент бойцы с пулевыми ранениями находятся в госпитале. 2 из них с ранениями в грудную клетку, 1 с ранением в область шеи. Боец с осколочным ранением также находится в больнице. И боец с контузией у нас находится на боевом задании. Адным з параненых у грудную клетку быў Дзеніс Урбанович з пазыўным «Ваўкалак». Стан ягонага здароўя ўжо стабілізуецца. Параненым дапамагае сам полк, а таксама Украіна, за вызваленне якой змагаюцца. Перад Новым годам мэр Жытоміра наведаў пазіцыі каліноўцаў у Бахмуце, перадаў добраахвотнікам пікап, камплекты вайсковай формы, генератары, а таксама дрон. Пнеўманія забрала вязня гарадзенскай турмы Руслана Карчаўлі, і гэта не першая смерць за кратамі. Ці здольныя лекары дапамагаць зняволеным на добрым узроўні, разбіралася Яна Шэк.
Мастак Руслан Карчаулі памёр у гарадзенскай турме ад пнеўманіі. Ягоны знаёмы, музыка Алесь Дзянісаў, які паведаміў пра смерць, мае інфармацыю, што Руслан прабыў за кратамі каля 2-3 месяцаў. Дакладнае абвінавачванне невядомае. Таксама Алесь не ведае, ці меў зняволены сур'ёзныя хваробы. Я просто упэўнены, што аказаць дапамогу яму трэба было раней. Па маім дадзеным, ён памёр у аўтамабілі хуткай дапамогі. Але тое, што в самы апошні момант гэта хуткая была выклікана, і тое, што ён памёр менавіта на руках у медыкаў, гэта, конечно же, сведчыць пра тое, што добрага нагляду і агляду з боку дактароў турмы, ясна, што не было. А 2 тыдні таму памерла асуджаная з гомельскай папраўчай калоніі. Медыкі мясцовага гарадскога шпіталю паведамілі праваабаронцам, што прычына ў нясвоечасовай дапамозе дактароў у калоніі, якія да апошняга не хацелі вывозіць жанчыну. Праваабаронца Васіль Завадскі, які да 2010 года кіраваў медслужбу дэпартаменту выканання пакаранняў МУЗ, апавядае, што праблема і ў колькасці кадраў. Раней на калонію нават з 1000 і больш чалавек мог быць адзін лекар. Калі ўлічыць тую сітуацыю, якая адбываецца зараз з забяспечанасцю лекарамі ў грамадскай сферы аховы здароўя, можна сабе ўявіць, што ў пенітэнцыярнай сістэме сітуацыя яшчэ больш пагоршылася. І ў нас ёсць і зараз такія паведамленні, што сапраўды, напрыклад, у Ваўкавыску, на Васадах, у калоніях вельмі складаная сітуацыя з забеспячэннем лекарамі. Праваабаронца падзяліўся інфармацыяй пра тое, што часам на дактароў цісне кіраўніцтва калоніі, каб да палітвязняў было асаблівае стаўленне. Напрыклад, Васіль Завадскі кажа, што калі Вітольд Ашурак знепрытомніў, яго мусілі неадкладна перавесці ў медчастку, чаго не зрабілі. Увогуле за кратамі цяпер 74 палітвязні з інваліднасцю або цяжкімі хваробамі. Што датычыць змяшчэння ў штрафны ізалятар. Згодна з патрабаваннямі заканадаўства, нарматыўных дакументаў, па-першае, медык павінен даць заключэнне, можа ці не можа зняволены ўтрымлівацца ў штрафным ізалятары па стане здароўя. І другое, штодзённа павінен наглядацца. Гэтак эксперт лічыць, што Марыю Калеснікаву не штодзённа аглядалі ў ШИЗА, інакш перытаніт заўважылі пра ней. Выпадкаў хапае. Праект палітвязанка апублікаваў ананімна гісторыю жанчыны, якая паўгода не магла трапіць да гінеколага. Была і валанцёрка і адміністратарка тэлеграм-каналу Кіра Баяранка. Пасля паўгода за кратамі страціла дзіця, да яе не пускалі гінеколагаў. Была і палізняволеная Вольга Паўлова, пасля галадоўкі правяла месяц у медчастцы жодзінскай турмы, ды падзялілася ўспамінамі. Там такое стаўленне абыякавае да ўсіх агулам, не толькі да палітычных вязней, да любога вязня там такое стаўленне адбываецца. І са мной разам была жанчына, якой было за 60 год. У яе былі праблемы насамрэч са здароўем, і нікога гэта не цікавіла. Таксама Вольга ўзгадвае, што ў турме не хапала дактароў і лекаў. Напрыклад, доступу да спіртовых раствораў не было. А гэта спірт, ёд, зялёнка. Больш за ўсё гэта проста цытрамон, парацэтамол, аспірын і валідол. І на гэтым скончваецца пералік лекаў. У 2021 годзе, каб дамагчыся медычнай дапамогі, палітвязень Дмітрый Кулакоўскі праглынуў лыжку. У яго праблемы з ціскам і дыябет. Учора балгарскі суд адмовіўся экстрадаваць украінскага валанцёра Дмітрыя Трафімчука, якога шукаў Інтэрпол на запад Беларусі. Абгрунтавалі рашэнне тым, што ў нашай краіне мужчыну пагражае гвалт і бесчалавечнае стаўленне. Яна Шэк, Белсад. Агульная лічба супрацоўнікаў КДБ Беларусі не перавышае 10 000 чалавек, напісана ў штоквартальным расійскім часопісе «Разведчык». Такім чынам, служба вонкавай выведкі Расіі раскрыла звесткі аб колькасці беларускіх чэкістаў. Раней не было згадак пра тое, колькі асобаў служаць у камітэце дзяржаўнай бяспекі. А ў артыкуле аб КДБ, апублікаваным у Вікіпедыі, напісана, што гэта інфармацыя сакрэтная. Гэта снежаньскі першы нумар квартальніку «Разведчык», створанага на ініцыятыву Савету ветэранаў службы вонкавай выведкі Расіі. У артыкуле пра КДБ Беларусі сцвярджаецца, што камітэт налічвае каля 10 000 супрацоўнікаў і што ведамства мае сувязі з 46 замежнымі спецслужбамі.
400 затрыманых і паўсотні параненых. Столькі на гэты момант каштуе штурм прэзідэнцкага палацу, парламенту і іншых урадавых будынкаў у Бразіліі. Пратэстоўцы, прыхільнікі былога прэзідэнта Жаіра Болсанару патрабавалі перагляду вынікаў леташняга галасавання, дзе перамог сузаснавальнік партыі працоўных Лула да Сілва. У сталіцы Бразіліі надзвычайнае становішча ажно да лютага. Прычына – масавыя беспарадкі, звязаныя з прыхільнікамі экс-прэзідэнта Жаіра Болсанару. Праз тыдзень пасля інаўгурацыі новага прэзідэнта Лулы да Сілвы яны выйшлі на пратэст, патрабуючы перагляду вынікаў галасавання. Пратэстоўцы ўварваліся ў будынак Нацыянальнага кангрэсу, Вярхоўнага суда і ў прэзідэнцкі палац, дзе будавалі барыкады і спявалі гімн. Адбыліся сутыкненні з паліцыяй ды пагромы працоўных кабінетаў. Сам Жаір Болсанару з амерыканскага штату Флорыда выказаўся супраць беспарадкаў. Мірныя дэманстрацыі ў законнай форме з'яўляюцца часткай дэмакратыі. Аднак рабаванні і захопы дзяржаўных будынкаў, якія адбываліся цяпер, а таксама тыя, што ладзілі левыя ў 2013 і 2017 годах, не трапляюць пад дзеянне гэтага правіла. Паліцыя ўжыла вадамёты, слезатечны газ, святлошумавыя гранаты. Пратэстоўцаў выштурхнулі з адміністрацыйных будынкаў. Губернатар федэральнай акругі сталіцы паведаміў пра затрыманні. Больш за 400 асобаў арыштаваныя, і яны адкажуць за здзейсненыя злачынствы. Мы працягваем выяўленне ўсіх астатніх, хто дзейнічаў у гэтых тэрарыстычных актах. Мы працягваем працу для навядзення парадку. Лула да Сілва, які першы раз быў прэзідэнтам 20 гадоў таму, перарваў свае працоўныя паездкі ды абрынуўся з публічнай крытыкаю на прыхільнікаў папярэдніка. Яны, як сапраўдныя вандалы, знішчаюць усё, што бачаць. Бяспекі недастаткова. Усе, хто гэта зрабіў, будуць схопленыя і пакараныя. Яны зразумеюць, што дэмакратыя гарантуе права на свабоду і свабоду слова, але таксама дэмакратыя патрабуе, каб людзі паважалі інстытуты, створаныя для ўмацавання дэмакратыі. І гэтыя людзі, гэтыя вандалы, можна казаць пра фанатычных нацыстаў, фашыстаў, яны зрабілі тое, чаго ніколі не рабілі ў гэтай краіне. Вярхоўны суд Бразіліі палічыў, што падрыхтоўка да беспарадкаў вялася з ведама сілавікоў і мясцовых уладаў, якія сімпатызуюць былому прэзідэнту Болсанару. Нібыта вайсковая паліцыя не аказала паўнавартаснага супраціву і нават нібыта перавозіла пратэстоўцаў на сваіх машынах. Таксама частка паліцыянтаў пакідала свае пасты. Асуджэнне беспарадкаў у бразільскай сталіцы і падтрымку дзейнаму прэзідэнту выказалі кіраўнікі суседніх Аргентыны, Чылі, Кубы і Мексікі, а таксама Францыі і ЗША, генеральны сакратар ААН, кіраўніцтва Еўразвязу ды іншыя. Прэзідэнцкія выбары ў Бразіліі прайшлі ў кастрычніку. Сацыяліст Лула да Сілва перамог у другім туры з мінімальнаю перавагаю – 50,8% галасоў супраць 49,2% у Болсанару. Былы прэзідэнт сваёй паразы не прызнаў і заявіў пра факты фальсіфікацыі выбараў. Лула да Сілва кіраваў Бразіліяй з 2003 па 2011 год. 5 гадоў таму яго асудзілі на 12 гадоў калоніі за карупцыйныя схемы, у якіх фігуравала і пераемніца Лулы, прэзідэнт Дилма Русеф, якую за карупцыю адхілілі ад улады праз імпічмент. Аднак пазней з Лулы да Сілвы знялі ўсе абвінавачанні. Жаір Болсанару рэпрэзентуе іншы бок палітычнага поля. Ён вядомы з крайне правымі ды папулісцкімі поглядамі ў пытанні грамадзянскіх свабодаў, а таксама сваім ковід-дысідэнцтвам. Ярослаў Сцешык, Тацяна Кучынская, Белсат. До 20 выросла лічба памерлых ва Узбекістане дзяцей, якія прымалі лек ад кашлю Док-1 Макс індыйскай вытворчасці. Управленне аховы здароўя на Манганскай вобласці абвесціла пра яшчэ адну смерць, але праз 18 дзён пасля яе, пабачыўшы ў сеціве іншае паведамленне пра шкодны прэпарат. Лабараторнае выпрабаванне прэпарату Док-1 Макс і амбранол ад імпарцёра Курамакс Медыкал прайшлі у навуковым цэнтры стандартызацыі лекавых сродкаў і атрымалі сертыфікаты адпаведнасці. Паводле крымінальнай справы затрымалі 2 менеджераў кампаніі імпарцёра і 2 адказных за допуск небяспечных прэпаратаў у продаж. Сіропы канфіскавалі з аптэк. Мытны кантроль індыйскіх сродкаў прыпынены. Адметна, што ў Індыі 2 месяцы таму распачалося следства ў дачыненні кампаніі Maiden Pharmaceuticals, якая пастаўляла лекі ад кашлю на афрыканскі рынок. Напярэдадні ў Гамбіі памерлі 69 дзяцей, якія прымалі гэтыя лекі.
Прывёз з-за мяжы печыва ці гарбату і трапіў пад крымінальную справу. У падобных сітуацыях апынаюцца беларусы, што вязуць дадому прадукты з каноплямі. Чаму яны легальныя ў краінах Еўразвязу і чаму з пункту гледжання беларускіх сілавікоў іх правоз злачынства, высвятляў Валентин Василенко. Не вязіце з-за мяжы прадукты з каноплямі, сурова папярэджвае камітэт судовых экспертызаў. Правоз гарбаты ці алкаголю з гэтаю раслінай у Беларусі трактуюць як крымінальнае злачынства. Сёлета ўжо былі справы за гэткія замежныя сувеніры. Хоць у Еўразвязе вырабы з каноплямі прадаюцца цалкам легальна. Olej konopny bardzo dobrze działa na skórę. Канапляны алей вельмі добра ўплывае на скуру. І мы маем вельмі добрую касметыку з канапляным алеем. Напрыклад, розныя мазі. Гэта Польша. У спецыялізаваных крамах тут можна купіць не толькі касметыку, але і харчы з каноплямі. І яны легальныя, бо не змяшчаюць тэтрагідраканабінолу або ТГК і, адпаведна, не выклікаюць наркатычнага эфекту і залежнасці. У складзе гэтых прадуктаў застаецца больш бяспечны канабідыёл або CBD. Zawierają mało THC, za to są bogate w CBD. Яны маюць у сабе мала ТГК, затое багатыя на CBD. Гэтае рэчыва падтрымоўвае баланс у нашым арганізме, узмацняе прыродны імунітэт, паляпшае сон, апетыт і павялічвае устойлівасць да стрэсаў. Беларускае ж заканадаўства і сілавікі не размяжоўваюць тавараў з каноплямі, патлумачылі на ўмовах ананімнасці юрысты з ініцыятывы Legal Hub. У Беларусі не вызначаныя гранічныя нормы канцэнтрацыі наркатычных рэчываў, таму прадукты, што не маюць наркатычнага ўздзеяння, прызнаюцца небяспечнымі нават пры надзвычай малым утрыманні забароненага рэчыва або яго аналагу. А рэчыва CBD, легальнае ў Польшы, у Беларусі аўтаматычна залічваюць да аналагаў наркотыку. Каб лічыць рэчыва аналагам наркатычнага, досыць таго, каб яно мела падобную хімічную формулу. Напрыклад, у выпадку з медычнай марыхуанай, што змяшчае кампанент CBD, які не аказвае наркатычнага ўплыву на арганізм. Разглядаецца толькі яго брута-формула, якая не адрозніваецца ад брута-формулы забароненага ТГК. То бок наяўнасць канопля ў прадукце, які вы везяце ў Беларусь праз мяжу, нагода для крымінальнай справы да 4 гадоў абмежавання або да 7 гадоў пазбаўлення волі. У той час у шэрагу краінаў Еўразвязу нават наркатычныя каноплі часткова легалізаваныя. Дэкрыміналізацыя дазваляе дзяржавам кантраляваць іх абарот. Аднак дактары папярэджваюць, марыхуана далёка не такая бяскрыўдная, як здаецца. Тут нас ждут сюрпризы, такие как учащение психических расстройств, формирование все-таки пристрастия, потому что со временем человек, часто использующий, у него растет толерантность, необходимость употреблять все большее и большее количество, а неупотребление приводит к нарушению потом различных функций. Аднак у Беларусі за захоўванне ці перавоз канопляў даюць неапраўдана вялікія тэрміны, адзначаюць юрысты з Legal Hub, нават калі асоба раней не прыцягвалася да крымінальнай адказнасці, а ўчыненае злачынства не нясе грамадскай небяспекі, як, напрыклад, у выпадку з сувенірамі, што бяздумна вязуць на радзіму беларускія турысты. Валентин Василенко, Белсат. Чужыя пісьмовыя традыцыі і культурныя каштоўнасці. Чыноўнікі ўсё ж выступілі супраць выкарыстання беларускай лацінкі на табліцах і ў транспарце. Пра гэта паведаміў партал «Зеркала». Чым рэжым абгрунтоўвае такое рашэнне, апавядзем у нашым наступным матэрыяле. Рэжым усё ж такі паставіць кропку ў пытанні з беларускай лацінкай у транслітарацыі на шыльдах і ў транспарце. Паводле выдання «Зеркала» у адным з тэлеграм-каналаў апублікавалі дакладную запіску ад імя Ігора Сергіенкі, старшыні адміністрацыі Лукашэнкі. Чыноўнік тлумачыць неабходнасць адмовіцца ад лацінкі тым, каб не дапусціць прасоўвання, цытата, чужых пісьмовых традыцыяў і культурных каштоўнасцяў. Думка пра чужыя пісьмовыя традыцыі, яна альбо хлусліва дэмагагічная, альбо не здзіўлюся, што проста непісьменная. Людзі, якія зараз апынаюцца наверсе ўлады, яны гэта робяць па прынцыпе лаяльнасці. Цяпер лацінка на указальніках, паводле дакладной запіскі Сергіенкі, цытата, ускладняе ўспрыманне інфармацыі і замінае арыентаванню. Двайны варыянт напісання з'явіўся на вуліцах Менску ў 2014 годзе, адмыслова перад чэмпіянатам свету па хакеі. Это знак того, что это город свету, город, где рады гостям з усіх бакоў свету. Калі хтосьці гаворыць пра незручнасць лацінкі, хутчэй за ўсё гэта гаворыць чалавек, які выхаваўся
вырос глубоко у русскім свеце. Спрэчкі вакол беларускай лацінкі на табліцах і ў транспарце чарговы раз разгарэліся напрыканцы мінулага года з падачы прапагандыстаў. Сярод іх сумна вядомая інфаспецназаўка Вольга Бондарова. Выкарыстанню беларускай лацінкі яна прысвяціла шэраг разгромных публікацыяў у сваім тэлеграм-канале. Видеть на площади Победы над нацизмом латинку, на которой нацистские халуи сдавали свои поганые агитки, это кощунство. Реально, аж в жар бросило это сознание. Это нужно остановить и привести все информационные таблички в соответствие с Конституцией. У нас 2 государственных языка – русский и белорусский. З улікам падобных заяваў прапагандыстаў летась у снежні пры адміністрацыі Лукашэнкі адбыўся рэспубліканскі савет у справе гістарычнай палітыкі. Тады канкрэтнае рашэнне аб беларускай лацінцы прынятае не было. Цяпер, як вынікае з апублікаванага дакументу, частка дзяржаўных органаў на даручэнне рэжыму ўжо адмовілася ад ужывання лацінкі. Сёння мне здаецца, што гэта адзін з такіх момантаў, калі Расія можа спрабуць ціснуць, ці гэта гандаль з Расіі, да? Мол, глядзіце, мы з вами блізкія, мы гатовыя пайсці нібыта на вось такі крок адмовы ад беларускай лацінкай. Да? Насамрэч, беларуская лацінка паказвае унікальнасць, да? Частку унікальнасці нават, тому што Беларусі шмат грані унікальнасці, вось то, што ёсць у беларусаў. Барацьба з лацінкай, мяркуюць эксперты, паказала, што афіцыйная Беларусь ператварылася ў каланіяльны прыдатак рускага міра і абслугоўвае ягоныя патрэбы. Яўген Дудкін задаецца пытаннем, ці не варта чакаць такой тэндэнцыі адмены беларускамоўных надпісаў і на кірыліцы? Ірына Юр'ева, Белсат.